Як скамарох і чорт бранілі Беларускую Народную Рэспубліку на Беласточыне. Зараз раскажем. На пачатку 20-х гадоў мінулага стагоддзя на Беласточыне дзейнічала беларускае падполле, што нават пасля рыскага міру не губляла надзеі злучыць беларускія землі у Беларускай Народнай Рэспубліцы. Называлася яно братствам сялян-беларусаў, усталявала сувязі з урадам БНР у Коўні і нават мела свае ўзброеныя сілы. Партызанскія атрады пад кіраўніцтвам атаманаў Скамароха і Чорта, а кіравала падполем настаўніца загароднічкаў, паэтка Вера Маслоўская. Дзейнасць яго скончылася ў маі 1923 года гучным працэсам 45. На лаве падсудных аказалася 45 дзейчаў. Усе яны былі прыгавораныя да розных тэрмінаў зняволення, бо той, што для беларусаў было змаганнем за права на самавызначэнне, у маладой польскай рэспубліцы палічылі замахам на тэрытарыяльную цэласнасць дзяржавы. Некаторым удалося суда пазбегнуць. Напрыклад, атаман Скамарох, ён жа Герман Шыманюк, уцёк у БССР, дзе сляды яго згубіліся ў 1937 годзе. Лёс Івана Грыцука, чорта, да гэтага часу невядомы. А будынак, дзе адбываўся працэс 45, і да сёння стаіць у Беластоку па адрасе Варшавская, 63. Добра, што цяпер мы жывём у іншыя часы і можам прасоўваць беларускую культуру свабодна, з павагай і падтрымкай польскай дзяржавы.